примать Твою милосердную волю и николи не нарекать на свою шматпрацовную долю. Ты мой Пан, Єсу Христе, Ты дорога и правда и вечное життя. Ты дорога и правда и вечное життя. Усіх, яких Ти прийшов, откупить своей пречистой кровью, бескорыстливой моцной любовью, научи меня, Боже, любить. Ты мой Пан, Єсу Христе, Ты дорога и правда и вечное життя. Ты дорога и правда и вечное життя. Бог милосердный, и Он клича нас и посылает милости час, каб наши души стали чистей. Иди, иди, худчей, грех спини и голос той почуй, Божой лаской душу уратуй на кожнем месте и в кожний час. Єсус чекає нас, грех спини і голос той почуй, Божой лаской душу уратуй на кожнем місці і в кожний час. Єсус чекає нас, і Он оборонить нас от беды, поблагословить наши труды, слезы осушить с Твоих
хутчэй, ідзі хутчэй. Грэх спыні і голас той пачуй, Божай ласкай душу уратуй. На кожнім месцы і у кожны час Єзус чакає нас. У Евхаристії сишов до нас, іди насустрач, Ён збавца наш, выбавить з вечной темры ночей. Иди хутчэй. Грех спыни и голос той почуй, Божай лаской душу уратуй. На кожнім месцы і у кожний час Єзус чекає нас. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. У першай кнігі валадарства пачуем мы сёння, што малады Саламон, каб годна валадарыць і кіраваць народам, папрасіў Бога розуму. І гэта вельмі спадабалася Богу. Саламон атрымаў ад Бога вялікае благаслаўленне, якім з'яўляецца разумнае і мудрае сэрца. Всемагутны Бог збірае сёння нас у святыні вакол алтара на Святой Евхарыстыі, каб адкрыць нам праўду пра тое, што з'яўляецца найбольш каштоўным скарбам для нас у жыцці. І шмат мы просім у Пана Бога здароўя, даўгалецця, матэрыяльнага часам багацця, дабрабыту, хтосьці нават просіць пакараць крыўдзіцеляў, якія пакрыўдзілі яго, але не гэта ўсё мае сэнс для нашага шчасця і духоўнага развіцця. Бо шчасце чалавека палягае над тым, каб мець разумнае і мудрае сэрца. Сёння мы з вами сабраліся ў гэтай святыні, у 17-ту нядзелю звычайную, і хочам дзякаваць, як адна сям'я дзяцей Божых, за ўсе дары ласкі, мы атрымалі ў гэтым тыдні, а таксама перапрасіць за нашы грахі, каб было годна скласці на свяцейшую ахвяру. Гэту свяцейшую ахвяру я адпраўляю ў інтэнцыі памерлай Ганны Тарашкевіч 30-й дзень пасля яе смерці, выпрашаючы, каб міласэрны Бог прыняў бы да свайго владарства ў небе. Спавядаюся Богу всемогутному всемагутнаму и вам, браты и сестры, сёстры, что загрешил я вельми, вельмі думкай, и словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую заусёды Панну Марию, всех анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за мяне до Пана Бога нашего. Нехай змілуецца над намі і Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе.
Дзякуем Табе дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, валадару нябесны, Божа, Ойча ўсемагутны, Пане Сыне адзінародны, Езу Хрысте, Пане Божа, баранку Божий, Сыне Айца, які бяреш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, які бяреш на сябе грахі свету, прыймі маленне нашае, які сядзіш праворуч Айца, змілуйся над намі. Бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысте, з Духом Святым у хвале Бога Айца. Амен. Молимся. Боже, оборонца усіх, хто на Тебе спадзяецца, без Тебе нема нічога моцнага, нічога святога. А толи нас Твоей милосердностью научи нас мудро користаться зянными добротами, как яны вели нас до добра вечного, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живе дарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання першої книги Валадарстваў. У тыя дні у Гібеоне з'явіўся пан Саламону уначы падчас сну і сказаў: «Што хочаш, каб я табе даў?» І сказаў Саламон: «Цяпер, пане мой Божа, ты паставіў каралём слугу твайго замест бацькі майго Давіда, але я малады і недасведчаны, каб валадарыць. І вось слуга твой сярод народа твайго, які ты выбраў, народа такога вялікага, што яго нельга палічыць і перапісаць. Таму дай слузе твайму сэрца, якое будзе разумець, як кіраваць народам, як адрозніваць добро і зло, бо хто ж можа кіраваць такім вялікім народам, як твой?» І спадабалася пану тое, аб чым Саламон папрасіў яго. Тады пан сказаў яму: «Паколькі ты папрасіў сабе гэта, а не прасіў доўгага жыцця, багацця або згубы сваіх ворагаў, але папрасіў розуму, каб сумець судзіць, то я зраблю паводле слова твайго. Я дам табе такое мудрае і разумнае сэрца, якога не было да цябе ні ў кога і не будзе пасля цябе». Гэта слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Як же люблю я Твой закон, о Пане, як же люблю я Твой закон, о Пане. Я сказав мой Господи, заховать Твоє слави, закон в уснах Твоих для мяне лепший, чим множество золота и сребра. Як же люблю я Твой закон, о Пане. Милосердность Твоя нехай мяне сутяшае, як сказав Ти слузі свайму.
Милосердность Твоя нехай прийде до меня, и я буду жить, бо закон Твой сутешение мое. Як же люблю я Твой закон, о Пане, тому я люблю Твои заповеди, больше, чем золото чистое. Тому керуюся усіми загадами Твоими, і ненавиджу кожний шлях і лживий. Як же люблю я Твой закон, о Пане, цудовные свідчення Твоє, тому заховай їх душа моя. Открытие слова Твоих осветляет и дае разумение простым. Як же люблю я Твой закон, о Пане. Читання послання святого апостола Павла до римлянам. Брати, ми ведаем таксама, што тым, хто любіць Бога, пакліканым па Яго пастанове, усё садзейнічае дзеля добра іхняга. Бо каго ён наперад пазнаў, таго і прадвызначыў быць падобным да вобраза сына свайго, каб ён быў першародным між многімі братамі. А каго прадвызначыў, таго і паклікаў, каго паклікаў, таго і апраўдаў, а каго апраўдаў, таго і ўславіў. Што ж скажам на гэта? Калі Бог за нас, хто супраць нас? Той, які сына свайго не пашкадаваў, але аддаў яго за ўсіх нас, як жа нам не дасць і разам з ім усяго? Гэта Слова Божае. Пан з вами. А с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. У той час Єсус сказав народу: «Владарство небесне подобне до скарбу, схованого ў полі, які знайшов чоловік і утаїв. У радасць ад гэтага не ідзе і прадае ўсё, што мае, і купляе гэтае поле. Яшчэ владарство небеснае падобнае да купца, які шукае прыгожых перлін. Знайшоўшы адну каштоўную, ён ідзе і прадае ўсё, што мае, і купляе яе. Владарство небеснае падобна таксама да нерата, закінутага ў мора, што збірае рыбу усялякага кшталту. Калі ён напоўніўся, яго выцягнулі на бераг і, сеўшы, добрае сабралі ў посуд, а благое выкінулі вон. Так будзе пры сканчэнні свету. Выйдуць анёлы і аддзеляць ад праведнікаў благіх і кінуць іх у вогненную печ. Там будзе плач і скрыгатанне зубоў. Езус пытаўся ў іх: ці зразумелі вы ўсё гэта? Яны адказалі яму: так.
І ён жа сказаў ім: «Вось чаму усялякі кніжнік, навучаны пра валадарства нябеснае, падобны да гаспадара, які выносіць са скарбніцы сваё новае і старое». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Мілаваныя ў Христе, дарагія браты і сёстры, сённяшняй цэнтральнай тэмай сённяшняй літургіі слова, як мы пачулі, гэта скарб і мудрасць. І можа здацца, што гэтае паняцце ў нашым жыцці не звязана паміж сабою. Але насамрэч гэта зусім не так. Мудры чалавек распазнае сапраўдны скарб і знаходзіць яго там, дзе іншы менш за ўсё чакаюць яго убачыць, знайсці. І скарб гэта нешта вельмі каштоўнае. Тое, дзеля чаго мы гатовы пайсці на значныя ахвяры. Аднак патрэбна нам мудрасць. Мудрасць, каб не даць сабе збіць з панталыку часам рознымі такімі бліскучымі дробязямі гэтага свету і не страціць гэты шлях. Мудрасць, у сваю чаргу, дарагія браты і сёстры, гэта нешта большае, чым проста інтэлект, чым проста тое, што мы вывучылі, прачыталі, пазналі. Гэта здольнасць арыентавацца ў новай ці нечаканай сітуацыі, ці разлік, заснаваны на імгненнай выгадзе. Мудрасць гэта нешта больш значнае ў жыцці кожнага чалавека. Яе чалавек пазнае з гадамі. Бог дае дар сваёй мудрасці падчас сакраменту канфірмацыі, і чалавек стараецца яе развіваць. Гэта здольнасць адрозніваць дабро ад зла і прадбачыць наступства ўласных сваіх рашэнняў. Сёння шмат гаворыцца, мы часам пачулі пра свабоду, і яе нават услаўляюць, але часта забываецца пра наступствы учынкаў нашых, але асабліва адказнасць за іх. Бо свабода непарыўна звязана з адказнасцю. Аднак сучасны акцэнт робіцца выключна на свабодзе, прычым яе аддзяляюць ад адказнасці за ўласныя дзеянні, за ўласныя паступкі. І сёння, дарагія браты і сёстры, Езус прамаўляе да нас праз прытчы пра схаваны скарб і каштоўную пярліну, жамчужыну. Скарбы, дзеля валодання якімі тыя, хто іх знайшоў, былі гатовыя ахвяраваць усё, што мелі ў сваім жыцці. І Езус кажа нам, што гэта вялікі такі скарб у нашым жыцці, гэта валадарства нябеснае. Яно мае такую велізарную каштоўнасць, што дзеля яго здабыцця варта ахвяраць все, што мы маем у сваім жыцці, сваё жыццё. У каталіцкай традыцыі гэтыя прытчы заахвочваюць нас задумацца пра нашы жыццёвыя прыярытэты, якія мы ставім на сваёй дарозе тут на зямлі. Святых і мучанікаў часта паказваюць як тых, хто знайшоў гэтую жамчужыну. І ім з'яўляецца вера, які ўсё сваё жыццё аддалі і пайшлі за Богам. І гісторыя Касцёла багатая на прыклады людзей, якія, ідучы за гэтым пасланнем, дасягнулі святасці, адмовіўшы ад зямнога поспеху на карысць духоўных багаццяў. І сёння варта, дарагі брат і сястра, спытаць сябе, ці сапраўды Бог займае першае месца ў маім жыцці? Ці з'яўляецца вера, якая вядзе мяне да яго, маім самым каштоўным скарбам? Самай каштоўнай той жамчужынай, якую я хачу мець у сваім жыцці. Бо валадарства Божае патрабуе мудрасці, але таксама і патрабуе мужнасці. У штодзённай руціне, якой мы жывём разам з вамі, можна прызвычаіцца да гэтай жамчужыны, да гэтага скарбу. Можна пачаць успрымаць яе не як адну з многіх рэчаў, да якіх мы імкнемся, але перастаць нават цаніць сапраўдную вартасць яе. І часам нашы вочы прывыкаюць да той штодзённасці, якая на ёй утвараецца, і мы інстынктыўна
пачынаем шукаць нешта бліскучае, як я гавару на пачатку нашага разважання. Бо здаецца, што гэта штодзённа. Устаць з раніцы, памаліцца, увечары, адыходзячы спаць, таксама паразмаўляць з Богам праз малітву. Таксама прыйсці, каб прыняць удзел у сакраменце Эўхарыстыі. І часам мы шукаем штосьці такое, што не тое, што ў нас ёсць у жыцці. З часам шукаем у інтэрнэце, у другіх сводках. І нам здаецца, што там праўда, што мы туды павінны ісці. Але забываем самае галоўнае. Мы не пазнаем кожны дзень сваю веру. Мы не адкрываем кожны дзень Біблію, каб з кожным днём все более адкрываць Пана Бога ў сваім жыцці. Адкрываць, каб Ён быў бы іменно тым скарбам, да якога мы імкнемся. Бо ісці за Христом гэта заўсёды спалучана з рызыкай. З рызыкай і патрабуе ў нас мужнасці, а таксама і мудрасці выбару нашага. Ёсць адна гісторыя з Індыі пра некага мудраца. Ён ішоў па пясчаным узбярэжжы акіяна і пад вечар дайшоў да невялікай рыбацкай вёскі. Ён праходзіў праз яе, спяваючы, і калі пакінуў яе, ззаду нейкі чалавек пачаў бегчы за ім і крычаў: «Спыніцеся, калі ласка. Калі ласка, дайце мне каштоўную жамчужыну». Мудрэц зняў сваю торбу і спытаў: «Пра якую жамчужыну ты кажаш?» І гэты мужчына гаворыць пра тую, што ў вас у торбе. «Мне сёння ўначы прыснілася, што я сустрэну вялікага мудраца, атрымаю да яго каштоўную жамчужыну, якая зробіць мяне багатым на ўсё маё жыццё». Мудрэц спыніўся, ён адкрыў торбу і сапраўды дастаў тую прыгожую жамчужыну, той скарб. Яна была велізарнай і зяла незвычайным бляскам. І зусім нядаўна я заўважыў гэты вялікі шарык сярод пясчынак. Ён мне спадабаўся, таму я паклаў яго ў торбу, сказаў мудрэц. Відаць, гэта і ёсць тая рэдкая рэч, пра якую ты сёння кажаш. Вазьмі яе, яна твая. І рыбак быў у захапленні, бо атрымаў тое, што хацеў. Ён схапіў гэту жамчужыну і пайшоў прэч, танцуючы ад радасці. Тым часам мудрэц лёг на пясок, каб правесці там ноч. Але рыбак не спаў у сваёй хаце. Ён раз варочаўся і на ложу, дражучы ад страху, што нехта можа скрасці ў яго такі скарб. Ён не закрыў вачэй праз цэлую ноч. Калі надышла раніца, ён узяў гэту жамчужыну і адправіўся наўздагон за мудрацом. «Я вяртаю табе яе, бо яна прынесла мне больш трывогі, чым багацця. Замест гэтага навучы мяне той мудрасці, якая дазволіла бы табе прапанаваць мне жамчужыну з такой прастатой і свабодай. Бо гэта ёсць сапраўднае багацце». Гэта гісторыя нас вучыць, што мы часам прывязваемся да рэчаў матэрыяльных, але забываем пра тую мудрасць, якой з'яўляецца дар Божы. Мы забываем пра той скарб, да якога мы павінны імкнуцца, пра валадарства нябеснае, але тут на зямлі нам здаецца, што мы маем вельмі вялікае багацце. Але гэта ўсё багацце, наш дом, наша машына, нашыя грошы, мы гэта ўсё заставім, мы з сабой нічога не возьмем. І калі мы паставім перад Панам Богом, якую мы жамчужыну, якой скарб, мы пакажам яму. Як мы пачулі сёння у першым чытанні, Саламон не просіць у Бога пра багацце і ўладу. Не просіць у Бога пра доўгае жыццё, каб жыць, можа, 200-300 гадоў. Ён просіць аб мудрасці, здольнасць адрозніваць дабро ад зла. Ён гаворыць Богу, што я малады кароль, але каралеўства маё вельмі вялікае. І трэба мне той мудрасці, каб разлічаць, дзе дабро, дзе зло. І дзякуючы гэтай мудрасці ён здольны рабіць правільны выбар. Як вядома, падзеі разгортваліся так, што мудрасць цара суправаджалася Божым благаслаўленнем і прывяла Ізраіль да росквіту. Евангелія таксама, хоць і ускосна, паказвае мудрых людзей, якія ў сваёй мудрасці гатовы рызыкаваць і паставіць на кон усё, што маюць, што схавана ў гэтым скарбе.
І тыя, хто зрабіў веру, дарагія браты і сёстры, самым важным у сваім жыцці будуць валодаць скарбам валадарства нябеснага. Тыя з нас, якія хочуць пазнаць Бога і адкрыць сваё сэрца да Яго, гэта вялікі скарб. Гэта вялікая жамчужына, да якой мы імкнемся. Бо Бог цярплівы, і Яго валадарства часта ўзрастае ў неспрыяльных умовах. Сярод рэчаў, якія нам здаюцца, могуць быць больш прывабнымі ці спакуслівымі. Таму нам патрэбна гэтай мудрасці Божай, каб трываць, каб распазнаваць каштоўнасць супольнасцей, каштоўнасць сакраментаў, которые мы прынимаем, якіх мы ўдзельнічаем, а таксама бачыць Божае дзеянне нават тады, калі нам здаецца, што ён маўчыць. Асабліва там, дзе мы менш за ўсё чакаем Яго. Навучыцца нам дзякаваць нам за тое, што мы маем у сваім жыцці, бо Бог заўсёды дзейнічае, і Ён прагне пастаянна прысутнічаць у нашым жыцці. Таму нам патрэбна мудрасці, мужнасці, адвагі, каб распазнаваць Яго прысутнасць. Прысутнасць у касцёлах, у сакраментах, прысутнасць у жыцці кожнага з нас чалавека. Гэта той скарб, дзеля якога мы павінны паставіць на карту ўсё, што маем, і ўсё, кім мы з'яўляемся ў гэтым свеце. Амен. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога. Айца ўсемагутнага, стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і небачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. Валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Адкрыем зараз свае сэрцы Богу Айцу Всемагутнаму і скіруем да Яго шчырыя малітвы. Молімся каталіцкі касцёл, каб у сучасным свеце, насычаным духам спажывецтва і імкненнем да матэрыяльных каштоўнасцях нястомна абвяшчаў людзям праўду пра тое, што адзіным збаўцам з'яўляецца Езус Хрыстус. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся за папу рымскага, біскупаў, святароў і д'яканаў, каб нягледзячы на розныя выпрабаванні і крызісы, яны з годнасцю рэалізоўвалі сваё пакліканне да служэння, узрастаючы Божай любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за грэшнікаў, якія аддаліліся ад Бога праз непаслухмянасць Божым запаведзям і жывуць нязгоддзе з уласным сумленнем. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за медыкаў і бацькоў, якія забіваюць зачатых дзяцей, каб зразумелі, што чалавечае жыццё святое з'яўляецца каштоўным скарбам, які дае сам Бог. Цябе просім. Молімся за людзей, залежных ад алкагалізму, тытуню, камп'ютараў, інтэрнэту, акультных практык і ўсяго таго, што можа сёння з'яўляецца шкодным для здароўя душы і цела, каб з Божай дапамогай яны змаглі вызваліцца ад небяспекі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молім за памерлых, асабліва за Ганну Тарашкевіч, каб міласэрны Бог прыняў бы да свайго валадарства ў небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашу эўхарыстычную супольнасць,
каб мы, усведамляючы сваю хрысціянскую годнасць дзяцей Божых, шукалі ў жыцці найбольш каштоўныя духоўныя скарбы. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. праз Христа, Пана нашага. Amen. Боже, злитуйся над нами, благослов пошли нам ласку, хай убачать наші очі, в облик Твой у повним бляску. Уславляють хай народи Тебе славять Божа. Уславляють хай народи Тебе славять Божа. Хай спознає світ нарешті, Пана і Його дороги, примуть хай Твоє збавлення, люди всі і всі народи. Уславляють хай народи Тебе славять Божа. Уславляють хай народи Тебе славять Божа. Моліться, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець усемогутним. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костюлу Святому. Усемогутний Боже, прийми дарики, ми Тобі складаємо з того, що дякуючи Твоїй щодрості отримали. Нехай прозмоцтво і ласки гэта ахвяра святить наше земное життя і приведе нас до радості вічної, праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами, І з Духом Твоїм угору серці. зносим їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годна гэта і справядліва. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче, усемагутны вечны Божа, Ты праз кроў свайго Сына і моц Святого Духа сабраў да сябе сваіх дзяцей, якіх грэх аддаліў ад Цябе. Каб Твой люд, з'яднаны на ўзор Святой Троіцы, стаў касцёлам, Христовым целам і жывой святыні Духа Святого, дзеля хвалы Твоей безмежнай мудрасці. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе, з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Jesús Христос уваскрос, паслаў на апостол Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расой Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Jesúsa Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і з нотаю падзяку складаючы падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе,
Бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавления. Дякую, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, розсеяний по всім світі, досконалі його у любові, разом з папом нашим, Львом XIV, біскупом нашим Владимиром, всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення і про усіх, хто Твої ласти дійшов з цього світу, і дозволим бачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили уделу жития вечным, у єдності на Святейшей Богородице и Панной Марией, со святыми апостолами и всеми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ними мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Прос Христа с Христом и у Христе, Тобі, Боже Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усі веки вечные. Амен. Молимся до Отца Небесного, як нас навчив Єсус Христос. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебя, Пане, збав нас от усього злога, дай ласкав супокой дні наші, допоможи нам милосердності Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны всякого неспокою, чекали сповнения счастливой надеи прийстя Збавцы нашего, Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, или на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш і владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем.
Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленное, покликанное на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, ти войшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Пане добрый, як хлеб, будь прославленный паўсюдным костёлам, бо так безмежно ты полюбил нас, безмежно ты полюбил нас. Ты хлеб помножил на пустыне Божа, каб мы ў шляху до неба силы мели. Ты манной стал вандровником голодным, для тых, что вечно быть с тобой хотели. Пане добрый, як хлеб, будь прославленный паўсюдным костёлам, бо так безмежно ты полюбил нас, безмежно ты полюбил нас. Жниво настало, радуются люди, соспела нива, пахнет свежим хлебом, хай алтаром земля вся наша буде, а хлеб комуньяй тим, хто прагне неба. Пане добрый, як хлеб, будь прославленный паўсюдным костёлам, бо так безмежно ты полюбил нас, безмежно ты полюбил нас. Прийми подяку, наш Божа Ойча, о владару могутний у небе. Ты нас покликал до веры. Прими подяку, наш Божа Ойча, о владару могутный у небе. Ты нас любить навчаешь, яви подяку, наш Божа Ойча, о владару могутный у небе. Радостью нас наполняешь. Прими подяку, наш Божа Ойча, о владару могутный у небе. Молимся.
Пане наш Боже, мы приняли на святейший сакрамент вечный успомин муки Твоего Сына. Учини, каб гэты дар Яго невыказанной любови посприял нашему збавлению. Праз Христа Пана нашего. Парафіяльні аб'яви. На гэтым тыдню літургія адзначаем у сераду ўспамін святой Марты, Марыі і Лазара, у пятніцу ўспамін святога Ігнацыя Лайолы, прэзбітара. У гэты дзень свае імяніны азначае сястра Ігнацыя. Будзем памятаць пра імянінніцу ў гэты дзень у сваіх малітвах. У суботу ўспамін святога Альфонса Марыі Лігуоры, біскупа і доктара касцёла, першая субота месяца, набажэнства да беззаганнага сэрца на свяцейшай Панны Марыі. Наступная нядзеля, першая нядзеля месяца, адарацыйная, пасля святой імшы о гадзіне 8 адарацыя насцейшага сакраменту да святой імшы о гадзіне 10, а пасля сумы эўхарыстычная працэсія вакол касцёла. Прыпамінаем і звяртаем увагу на тое, што ўборка могілак – гэта наш хрысціянскі абавязак і добры ўчынак міласэрнасці. Як аб'яўлялі мінулую нядзелю, пасля святой імшы, пасля благаслаўлення, адбудзецца благаслаўленне транспартных сродкаў і вадзіцеляў. Збярэмся на касцёльным пляцы перад касцёлам на супольную малітву і на благаслаўленне. Дзякуем за ахвяраванне на ўтрыманне нашага касцёла і парафіі. На мінулым тыдні адышлі ў вечнасць нашы парафіяне. Іван Якубель, 92 гады, Рычард Асінскі, 79 гадоў. Вечны адпачынак дай ім, Пане. А святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Даверым нова распачаты тыдзень усю нашу парафію, Маці Божай, Тваёй абароне даемся. Святая Богородица, у наших патрэбах не пагарджай маленнем нашим, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благословленная, о Пані наша, опекунка наша, суцешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поєднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Примите с верой Божие благословение. Пан з вами. С Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Усевогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Идите в упокое Христа. Дякуємо Пану Богу. О, прославляйте Его все народы, с пашаной песни Ему спевайте, бо Его ласка завсюди з нами, а Его милость на веки. О, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя. Ангел Панський звістував Панні Марії і зачала